Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра стара-беларускую мову. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Колькі гадоў нашай мове? Цікавае пытанне. Трэба сказаць, што наша мова, яна старажытная. Мы можам дакладна сказаць. Некаторыя даследчыкі кажуць, што ўжо з 13 стагоддзя, нават з 12 у пісьмовай мове, якой карысталіся тады святары, вернікі, сёння называецца царкоўнаславянскай, ужо праяўляюцца рысы гутарковай беларускай мовы. Такой мовы, якой мы размаўляем і сёння. Таму можам сказаць, як мінімум з 13 стагоддзя. Вось у дамове Полацка з Рыгай і Гоцкім берагам 1229 году ўжо ёсць рысы гутарковай мовы. Таму, вось, можна лічыць 800 гадоў. Наколькі адрозніваецца стара-беларуская мова ад сучаснай беларускай мовы? Трэба сказаць, што сам тэрмін стара-беларуская мова, ён узнік у 19 стагоддзі. Да 19 стагоддзя проста не існавала такога тэрміна. Як ім абазначалася, што такое мелася на ўвазе? Гэта мова Вялікага княства Літоўскага, якая была афіцыйнай мовай Вялікім княстве Літоўскім. І сучасная беларуская мова – гэта тыя гаворкі, якія былі у 19 стагоддзі у розных рэгіёнах Беларусі. У асноўным гэта мова, якой карысталіся сяляне. Такім чынам, стара-беларуская мова – гэта мова, у першую чаргу, якой карысталіся шляхта і адукаваныя пласты насельніцтва ў 16-18 стагоддзях, а сучасная беларуская мова – гэта тая мова, якой у асноўным карысталіся сяляне ў 19 стагоддзі. Ці ёсць паміж імі адрозненні? Пэўныя адрозненні ёсць, таму што гэта мова пісьмовая, яна кадыфікаваная, і як і сёння ёсць адрозненні паміж мовай якога-небудзь прафесара і мовай чалавека, які займаецца нейкімі тэхнічнымі справамі і адукацыя якога не сягае такіх вяршыняў. Канешне, ёсць розніца. Але калі казаць па сутнасці, то, напэўна, кожны, хто будзе чытаць кнігу на старой беларускай мове ці старабеларускай мове і сучаснай беларускай мове, ён зможа зразумець змест і той, і гэтай. Таму для беларуса, у прынцыпе, гэта розніца не прынцыповая. Распавядзіце больш падрабязна пра афіцыйную мову Вялікага княства Літоўскага. У 16 стагоддзі у статутах 1566 і 1588 году была прапісана норма, што пісар земскі мае словы і літары і позвы пісаць языком рускім, а не іншымі языком і словамі. Значыць, афіцыйная назва была мова руская. І каб адрозніцца царкоўнаславянскай, выкарыстоўвалася назва для царкоўнаславянскай мова славенская. Значыць, мова славенская, царкоўнаславянская, а мова руская – гэта старабеларуская. Афіцыйнай мовай была менавіта старабеларуская, тое, што мы сёння называем старабеларускай. Цікавы момант, што ў маскоўскай дзяржаве вось гэту мову, якую у Вялікім княстве Літоўскім называлі рускай, называлі беларускае пісьмо ці літоўскае пісьмо. Гэта мова, яна мела афіцыйны статус, бо пісаліся дзяржаўныя акты. Усе прывілеі, магдабургскае права, прывілеі вялікіх князёў, судовыя дакументы, усе актавыя дакументы, метрыка Вялікага княства Літоўскага, яна вялася ўся вось на гэтай мове. І статут быў напісаны на беларускай мове. І статут быў напісаны на беларускай мове. Таму мы можам сказаць дакладна, што беларуская мова – гэта афіцыйная мова Вялікага княства Літоўскага. Такі статус яна мела аж да самага канца 17 стагоддзя. Беларуская мова ў жыцці Францыска Скарыны і Васіля Цяпінска. Францыск Скарына і Васіль Цяпінскі яны пераклалі на беларускую мову Біблію, біблійскія тэксты. І гэта яно сведчыла пра высокую развітасць мовы, таму што, каб перакласці складана даволі біблійныя рэаліі на
мову таго ці іншага народу павінна яна мець пэўны катэгарыяльны апарат, тэрміналогія быць развітая. І ўжо ў 16 стагоддзі наша мова была да гэтага падрыхтаваная. Францыск Скарына пераклаў 23 кнігі старога запавету і 22 кнігі новага запавету. А Васіль Цяпінскі ён зрабіў пераклад Евангеліяў. І плюс Васіль Цяпінскі яшчэ ў сваёй прадмове ён цэлы вялікі заклік зрабіў да таго, каб усе і князі і паны шанавалі сваю родную беларускую мову. Чаму шанавалі? Таму што ў той час ужо адбывалася паланізацыя. І многія нашыя князі, паны, магнаты, яны пачыналі паступова пераходзіць на польскую мову. Беларуская мова і рэфармацыя. Рэфармацыя, вось, з якой звязана і дзейнасць Францыска Скарыны, служэнне ягонае і Васіля Цяпінскага, і Сымона Буднага, і Андрэя Волана, і многіх іншых беларускамоўных аўтараў, яна прывяла да росквіту нашай мовы, нашай культуры, той самы вось статут Вялікага княства Літоўскага, там шэраг друкарняў і так далей. А контррэфармацыя, якая прыйшла ёй на змену, калі нашыя паны князі выракліся ідэю рэфармацыі, яна прывяла да моўнай паланізацыі, моўнай культурнай паланізацыі. Чаму у нас утварыліся дзве моўныя традыцыі? І мы кажам старая беларуская мова, сучасная беларуская мова. Таму што адбыўся разрыў. І гэты разрыў ён займае вось другую палову 17 і 18 стагоддзя. Толькі ўжо з 19 стагоддзя, нават з такіх 30-х 40-х гадоў 19 стагоддзя пачынаецца адраджэнне. І тую мову, паколькі быў разрыў, напрыклад, у польскай мове не было такого разрыву. Такога разрыву не было ў расейскай мове. Такого разрыву не было у французскай там мове ці ангельскай мове. І таму іх мова стараангельская, старапольская, яны не так моцна ўжываюцца, як у Беларусі. Паколькі вось гэты разрыў з'явіўся у выніку контррэфармацыі, то у нас узніклі вось гэтыя два тэрміны. Андрусь, як сёння падвысіць узровень валодання беларускай мовай? Мне здаецца, што тут варта пачаць чытаць Біблію па-беларуску. Ёсць добры пераклад Антонія Бокуна. Любы вернік, любы хрысціянін, які кожны дзень чытае Біблію, яму нічога не трэба мяняць у сваім жыцці. Трэба проста чытаць Біблію у тым ліку і па-беларуску. Можна чаргаваць. Адзін дзень па-расейску, другі дзень па-беларуску, ці проста параўноўваць вось гэтыя пераклады. І гэта будзе вельмі важным момантам, таму што падвысіць узровень проста ведання беларускай мовай. Другі момант – гэта спяваць. Кожны хрысціянін спявае песні, славіць Господа сваім голасам, сваімі песнямі. Пачаць спяваць па-беларуску. Ёсць такі спецыяльны рэсурс Worship BY, ёсць сайт беларускае праслаўленне, там, дзе можна знайсці песні на беларускай мове. І гэта вельмі важны момант. Ну і таксама карыстацца мовай, гутарковай мовай. Маліцца да Господа проста, маліцца сваімі словамі, але па-беларуску. І гэта падвысіць ваш узровень і даць магчымасць наблізіцца да такой дасканаласці. На старабеларускай мове была створана фактычна першая еўрапейская канстытуцыя, статут ВКЛ. Літоўская метрыка, якая складае больш за 500 томоў дакументаў, таксама напісана на старабеларускай мове. Францыск Скарына, адзін з самых адукаваных людзей сераднявяковай Еўропы, у 1517 надрукаваў псалтыр, першую кнігу на роднай мове. Наша мова з гісторыяй. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!